Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Дзяўчынкі, я толькі з вами і гледачамі павітацца і развітацца забег да няхуткага пабачэння. А што здарылася, Лесік? Куды гэта ты самай раніцы сабраўся, разумнік, а? Добры ранак, хто весці будзе? Думаю, вы самі справіцеся, дзяўчынкі. Вядома, справімся, але мы нікуды цябе не адпускаем. Праўда, сябры? Гэта яшчэ чаму? Таму, што ты зусім не самастойны. У цябе ж зрок дрэнны, так? Дык я ж у акулярах. А ты іх згубіш і абавязкова заблукаеш, і паесці своечасова забудзешся, і не пранесе як след. З чаго гэта, Кася, ты так вырашыла? Бо разумнікі яны ўсе такія рассеяныя. Ну я про Лесіка такого не сказала. Ай, Міколь, ты не разумееш. Добра, прызнаюся, без Лесіка і добраранак будзе не добраранак. І я буду сумаваць. Я таксама буду сумаваць без вас, дзяўчынкі. Але навука патрабуе ахвяр. Лесік, ты што, сабраўся чарговы навуковы эксперымент праводзіць? Менавіта. Дык тут праводзь, мы ўжо прызвычаіліся. Дапаможам табе, калі нешта не будзе атрымлівацца. На жаль, гэты эксперымент нельга правесці ў пакойчыку. Дык што ж гэта за эксперымент такі? Хачу праверыць, ці доўга я пратрымаюся далёка ад цывілізацыі. Ого, як ты збіраешся гэта правяраць, Лесік? Адпраўлюся на незаселены востраў. Не, так справа не пойдзе. А як пойдзе? Спачатку мы тут наладзім табе экзамен, разумнік. Калі здаш яго, падумаем, адпускаць цябе на нейкі там востраў ці не. Кася, ды я любы экзамен здам. Упэўнены? Ну давай, падарожнік, адказвай. Вось дзе, напрыклад, ты браў бы пітную ваду? Ой, гэта самае простае. Калі мець запалкі і кацялок, можна растапіць снег і атрымаецца колькі заўгодна пітной вады. Па-першае, дзецям ніколі нельга браць запалкі. А па-другое, калі на двары будзе не зіма, а лета, і снегу вакол не будзе. Ці незаселены востраў будзе на поўдні, дзе снегу ўвогуле ніколі не бывае? Тады я адшукаю равіналу. А што гэта такое? Равінала – прыгожае і цікавае дрэва. Яго яшчэ называюць дрэвам падарожнікаў ці дрэвам калодзежам. Ого! А за што яно атрымала такую цікавую назву? Зараз я вам усё падрабязна раскажу, а вы падрыхтуйцеся здзіўляцца. Равінала, між іншым, не проста дрэва. Яно – сімвал вострава Мадагаскар. Яго выяву можна ўбачыць там паўсюль, нават на борце самалёта. Прыгожае дрэва, на гіганцкі вер падобнае. А чаму яно называецца дрэвам падарожнікаў? Такую назву равінала атрымала за тое, што яе вялікае лісце з'яўляецца своеасаблівым компасам. Гэта як? Крона равіналы заўсёды размяшчаецца з захаду на ўсход. Дрэва-компас. Нечакана. А чаму яно яшчэ і дрэва-калодзеж? Таму што лёгка вырашыць праблему пітной вады ў падарожнікаў. Равінала мае даволі кароткі ствол, з вяршыні якога расце лісце значнага памеру, падобнае да хваста паўліна. Яно скручана трубачкай і збірае шмат вады. З аднаго такога дрэва можна сабраць некалькі вёдзер. Так што без пітной вады я б у падарожжы не застаўся. Добра, залічваем табе экзамен, разумнік. Ага, значыць, я магу адпраўляцца. На жаль, не, Лесік, бо нават самастойным дзецям без дарослых нельга здзяйсняць падарожжы. Ды не расстроiвайся так, Лесік. Заплануем падарожжа на канікулы. Напрыклад, разам з настаўнікам. Добрая ідэя, і я з вамі. Угаварылі. Ура! Лесік застаецца. Давай, разумнік, уключай нам ранішні мультфільм. Добра, уключаю. А зараз я прапаную ўсё ж адправіцца ў падарожжа. Мы ж ужо сказалі табе не. Не хвалюйся, Кася, падарожжа будзе віртуальным. І куды мы паляцім? Далёка? Не вельмі. Застанемся ў роднай краіне і наведаем цудоўны замак. Ой, як мне падабаюцца замкі. Паляцелі хутчэй, Лесік.
Дзе гэта мы, Лесік? У прыгожым беларускім горадзе Мазыры. Замак у Мазыры? Ніколі не чула. Між іншым, узведзены ён быў яшчэ ў 15 стагоддзі. Гэта вельмі даўно. Няўжо замак захаваўся? На жаль, не. Той мазырскі замак, які мы бачым сёння, адноўлены куток далёкага мінулага. О, адноўлены. Так не цікава. Памыляешся, Кася. Замак паменшаная копія арыгінала. Так што лічы, мы апынуліся ў сярэднявеччы. Здорава! Мы быццам знатныя дамы, якія чакаюць сваіх рыцараў. Каб вы не сумавалі, дамы, у замку ёсць выставы твораў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва і жывапісу. Здорава! Мне падабаюцца выставы. Акрамя таго, у 2 вежах замка, зброевай і паляўнічай, вы можаце паглядзець цікавыя экспанаты, якія выкананы ў стылі сярэднявечча. Адкуль вядома, Лесік, як выглядалі розныя прадметы ў даўніну? Ёсць некалькі варыянтаў. Адзін з іх – археалагічныя раскопкі. Між іншым, на тэрыторыі Мазырскага замка было знойдзена мноства фрагментаў старажытнай керамікі, посуду са шкла, бранзалеты і пацеркі, а таксама зброя. Ого! Якія разнастайныя знаходкі! Яны дазваляюць уявіць сябе гаспадарчае і культурнае развіццё горада на той час. Дзякуй, Лесік. Пабываць у замку з самай раніцы, што можа быць лепш? Дзякуй, наш рыцар! Твае знатныя дамы прапануюць табе адпачыць пасля падарожжа і пацешыцца вельмі цікавым відовішчам. Прыгожа сказана, Кася. Прапануеш паглядзець мультфільм? Правільна, давайце глядзець. Я прапаную вам пазнаёміцца з незвычайнымі артыстамі. І чым яны незвычайныя? Трохі калматыя, але вельмі таленавітыя. Зацікавіла, Кася. Давай знаёміцца. Кася, гэта ж ваўкі. Яны страшэнныя. Ніколечкі, гэтыя ваўкі самі захацелі з намі пазнаёміцца. Спачатку яны правядуць для нас майстар-клас па гульні ў даганялкі. Ваўкі вельмі спрытныя. Гуляць з імі ў даганялкі не вельмі бяспечна. Я ж сказала, гэта мае сябры, і яны сапраўдныя артысты. А чаму ты іх так назвала, Кася? Бо зараз мы пачуем воўчыя спевы. Толькі трэба крыху пачакаць. Ніколі не чуў трыа ваўкоў. Зараз артысты пап'юць вады перад выступленнем. Цяпер настройка. А вось і песня. Ваўкі-артысты спяваюць сапраўды прыгожа. Але сумнавата. Такая у іх зімовая песня. Засумуеш тут, калі вакол снег і даволі холадна. Значыць, летом, калі стане цяплей, спевы стануць весялейшымі. Думаю, так. Кася, а ты дамовішся са сваімі сябрамі, каб яны далі для нас яшчэ адзін канцэрт, летні. Без праблем. Здорава. Пагуляем яшчэ з тваімі сябрамі, Кася. Нешта ты разгуляўся, разумнік. А між іншым, час развітвацца. Ой, сапраўды. Дзякуй, што нагадала, Кася. Сябры, правядзіце сённяшні дзень карысна. Цікава. І абавязкова весела. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!